Па факце няшчаснага выпадку на вытворчасці супрацоўнікам ваўкавыскага прадпрыемства распачата крымінальная справа. 44-гадовы мужчына атрымаў траўматычную ампутацыю трох пальцаў правай рукі і адкрыты пералом левай, што адносіцца да катэгорыі цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Пацярпелы працаваў электрагазазваршчыкам на заводзе жалезабетонных вырабаў у райцэнтры. Трагедыя здарылася пры выкананні ім работ на станку па выгібанні арматуры. Эксперты следчага камітэта і спецыялісты Гродзенскага абласнога ўпраўлення дэпартамента дзяржінспекцыі працы высветлілі, што пацярпелы каля 8 год выконваў работу, якая не ўваходзіла ў кола яго прафесійных абавязкаў. Падазроным у здзяйсненні злачынства прызнаны 53-гадовы начальнік участка завода жалезабетонных вырабаў, які адказваў за забеспячэнне правіл аховы працы.